Кажуць, жанчыны прымаюць рашэнні сэрцам, а мужчыны мазгамі. Таму зразумела, чые рашэнні будуць лепшымі. Маўляў, эмоцыі перашкаджаюць жанчынам у працы. Пад ціскам увогуле не могуць узяць сябе ў рукі. Таму жанчыны могуць быць карыснымі ў такіх сферах, як выхаванне дзяцей, мастацтва, але не ў кіраванні цягніком, самалётам і там, дзе трэба прымаць узважаныя рашэнні. І гэта лухта. Ідэю, што жанчыны эмацыйныя, а мужчыны рацыянальныя, часта выкарыстоўваюць у масавай культуры для стварэння драматычных і камедыйных сюжэтаў ці ў рэкламах. Самы відавочны прыклад – бландынка ў законе, дзе галоўная гераіня спачатку ўспрымаецца як эмацыйная дзяўчына, няздольная канкураваць у сур'ёзным свеце юрыспрудэнцыі, але ў выніку даказвае, што эмацыйнасць яе сіла. Такія ж падзелы сустракаюцца ў серыялах «Тэорыя вялікага выбуху» і «Вар'яты». Найбольш у свядомасці мас упісалася кніга «Мужчыны з Марса, жанчыны з Венеры» Джона Грэя, якая падмацоўвае гэты стэрэатып. Беларускія ўлады часта звяртаюцца да стэрэатыпаў адносна жанчын, прадстаўляюць іх як залішне эмацыйных і менш здольных да рацыянальных дзеянняў у палітыцы. Гэтыя погляды ўспрымаюцца як частка больш шырокай патрыархальнай іерархіі, якая адлюстроўваецца як у афіцыйных выказваннях, так і ў стаўленні да жанчын у палітычным жыцці. За прыкладамі далёка ісці не трэба. Сам Лукашенка часта казаў пра тое, што жанчыны нібыта не здольныя несці цяжар высокіх палітычных пасад. Ён сцвярджаў, што Беларусь яшчэ не гатовая да жанчыны прэзідэнта, падкрэсліваў, што жанчыны больш схільныя да эмацыйных рэакцый і менш здольныя да вытрымкі ў складаных умовах. У нас конституция такая, что даже мужику тяжело нести эту ношу. А если ее загрузить на женщину, она рухнет, бедолага. В Беларуси женщину, не дай бог, изберут. Ну, во-первых, главнокомандующий. У президента США не те полномочия, что там у российского или белорусского президента. Тут надо вникать во все. И накормить, и напоить. У нас президент действующий главнокомандующий. Это тяжелейшая работа. Не надо грузить так женщины. У нас не церемониальная эта должность. Это не женский стиль. Женщина еще и женщиной должна быть. Поэтому нет, женщину нельзя обременять такими полномочиями. Гэта прывяло да таго, што калі жанчыны ўсё ж такі кінулі выклік на выбарах, то ўлады пачалі супраць іх рэпрэсіі. Гэта падмацоўваюць беларускія дзяржаўныя СМІ, якія часта малююць вобраз жанчын-апазіцыянерак як ахвяр сваіх эмоцый і маніпуляцый з боку палітыкаў-мужчын. Так прапаганда паказвае Святлану Ціханаўскую як хатнюю гаспадыню, якая занадта эмацыйная для палітыкі і апынулася падманутай і выкарыстанай мужчынамі-апазіцыянерамі. Таму і на высокіх афіцыйных пасадах жанчын значна менш, чым мужчын, тым больш у сферах, звязаных з палітыкай ці эканомікай. Усё гэта падкрэслівае схільнасць уладаў Беларусі выкарыстоўваць стэрэатыпы для падтрымкі традыцыйнай патрыархальнай сістэмы і абмежавання ўплыву жанчын у палітычнай сферы. Гэта можа мець кепскія наступствы не толькі для саміх жанчын, але і для мужчын, для грамадства. Паглядзіце, каб жанчыне заняць кіруючую пасаду, ёй, каб даказаць сваю кампетэнтнасць, трэба прыкласці нашмат больш высілкаў. А між іншым даследаванні паказваюць, што адсутнасць разнастайнасці ў кіраўніцтве вядзе да абмежаванасці ў рашэннях і падыходах. Стэрэатып пра рацыянальных мужчын зусім не дзейнічае на іх карысць. Мужчыны будуць адчуваць нежаданне праяўляць свае эмоцыі і сорам за іх, што можа прывесці да псіхалагічных праблем, справакаваць высокі ўзровень стрэсу або дэпрэсію. Дадаткова, узмацненне нашага стэрэатыпа прыводзіць да канфліктаў паміж мужчынамі і жанчынамі, зніжэння самапавагі ў жанчын і ўпэўненасці ў сваіх здольнасцях. У выніку перакананне ў тым, што жанчыны занадта эмацыйныя, абмяжоўвае роўныя магчымасці
і падрывае рэалізацыю патэнцыялу як жанчын, так і мужчын. Сцвярджэнне, што жанчыны эмацыйныя, а мужчыны рацыянальныя, не адпавядае рэчаіснасці з некалькіх прычын. Па-першае, няма біялагічных падставаў для такога падзелу. Даследаванні паказваюць, што як жанчыны, так і мужчыны валодаюць і цэлым спектрам эмоцый, і здольнасцю да рацыянальнага мыслення. Эмацыйныя рэакцыі ў большай ступені фарміруюцца сацыяльным кантэкстам і выхаваннем, чым прыродай. І гэтыя сацыяльныя нормы і культурныя чаканні звычайна навучаюць жанчын быць больш выразнымі ў сваіх эмоцыях, у той час як мужчыны адчуваюць ціск, каб падаўляць эмоцыі і выглядаць рацыянальнымі і ўраўнаважанымі. Гэта стварае ілюзію, што жанчыны больш эмацыйныя, хоць на самой справе яны проста менш абмежаваныя ў праяве сваіх эмоцый, чым мужчыны. Іншыя даследаванні паказваюць, што як мужчыны, так і жанчыны праяўляюць розныя формы эмацыйных рэакцый у залежнасці ад сітуацыі. Напрыклад, адрозненні ў рэакцыях на стрэс звычайна залежаць не столькі ад полу, колькі ад індывідуальных асаблівасцей і досведу. Яшчэ адно даследаванне кажа, што індывідуальныя асаблівасці, такія як інтэлект, характар і досвед, аказваюць значна большае ўздзеянне на эмацыйнасць або рацыянальнасць чалавека, чым гендэр. А яшчэ мы ўспрымаем эмацыйнасць як антонім рацыянальнасці памылкова. Эмоцыі могуць быць рацыянальна матываваныя, і наадварот, многія рацыянальныя паводзіны ўключаюць эмацыйныя аспекты. Спадзяюся, вы ўжо зразумелі, што сцвярджэнне пра тое, што жанчыны эмацыйныя, а мужчыны рацыянальныя, абапіраецца на сацыяльныя стэрэатыпы, а не на навуковыя факты. Як не трапіць у пастку? Вось чэк-ліст, згодна з якім можна правяраць сябе. Задайцеся пытаннямі. Ці атаясамліваю я паводзіны чалавека з яе гендэрам? Калі я заўважаю, што чалавек рэагуе эмацыйна або наадварот захоўвае спакой, ці пытаю сябе, думала б я гэтак так жа, калі б яна былі іншага гендара? Ці стараюся я заўважаць сувязь эмоцый і рацыянальных аргументаў? Напрыклад, што я ведаю пра ролю эмацыйнага інтэлекта ў кіраўніцтве? Ці інтэрпрэтую я эмоцыі як слабасць і некампетэнтнасць? Ці чакаю я ад мужчын, што яны павінны заўсёды хаваць свае эмоцыі? Раю не прапускаць праграму «Гендэр-гэп» на Еўрарадыё. Там расказваюць пра тое, як глядзець на сучасную Беларусь праз гендэрную лінзу, а не праз гендэрныя стэрэатыпы.